Шчыра віншую вас з вялікім днём, са слаўным днём, 75-годдзем вялікай перамогі савецкага народа ў Вялікай Айчыннай вайне. Жадаю вам моцнага здароўя, шчасця, дабрабыту і светлага, яснага дня і неба над нашай галавой. Я з таго пакалення, якое нарадзілася да Вялікай Айчыннай вайны. Бацька, прайшоўшы ваенныя кампаніі 39 і 40-х гадоў, на другі дзень Вялікай Айчыннай быў прызваны ў Чырвоную армію, дзе на франтах і загінуў. Маці мела сувязь з партызанскім рухам на Беларусі. Ну, у Чэрвеньскім раёне так прайшло маё дзяцінства. У 1956 годзе я закончыў 10 класаў, затым 2 гады тэрміновай службы, затым ваеннае вучылішча, служба ў радах савецкай арміі не толькі ў былым Савецкім Саюзе, але і за мяжой. У 82 годзе службу закончыў, будучы ў Гродна. З 2005 года я член Саюза пісьменнікаў Беларусі, выдадзена шэраг кніг. Сярод іх ёсць дзве, прысвечаны тэматыцы нашага Гродна, вуліцам горада Гродна, якія носяць імя герояў Савецкага Саюза і тых военнослужащих, якія вызвалялі горад Гродна ў гады Вялікай Айчыннай. Зараз я прачытаю некалькі вершаў на гэту тэму. Вайна мяне малым дагнала. Было так страшна. А няўжо ж зямля пад коламі стагнала, а ён, фашыст, чаргою ўздоўж па сэрцы Беларусі роднай страчыў свінцом, паліў агнём, хацеў зрабіць яе гаротнай, таптаў ранку, ноччу, днём. А я, паслухаўшы парады, сляды свае ў бары хаваў і быў жытлу лясному рады. Там слёзы горкія глытаў, усё чакаў, што прыйдзе тата, заб'е фашыста напавал. Няма жытла. Згарэла хата, надзея апошняя прывал. Як стрэціў тата час смяротны, хачу даведацца цяпер, ды не даслаў ты звестак родны. Пра смерць яго няма папер. Жыццём на фронце развітаўся, загінуў дзесьці маладым. А я блукаў і ўсё стараўся знайсці апошнія сляды. Няма слядоў, няма паперы, адны руіны на душы, да ў лепшы лёс і сёння веру, хоць сівізны сваёй нажыў. Цяпер з унукамі сустракаю я перамогі светлы дзень. Служыць сваёй айчыне раю і несці шчасце для людзей. У бібліятэцы сёння я бачу цэлы стэнд, прысвечаны Вялікай Айчыннай вайне, той тэматыцы, якая цесна звязана з горадам Гродна. У маёй кнізе «Водсвет далёкіх дзён» размешчаны шэраг вершаў, якія цесна звязаны з сённяшнім жыццём. Сярод іх «Памяць». Дагарэлі на папялішчы галавешкі айчыннай вайны, апякаюць зараз і нішчаць маё хворае сэрца яны. Увайшлі ў маю памяць навечна генерал, невядомы салдат і мой бацька. Ён шляхам млечным даганяе пачэсны рад. Недзе з майскай вясной размінуўся, не хаваўся ад лютай бяды. Ён з айчыннай вайны не вярнуўся. Там загінуў зусім малады. Над былым раскашуе завея, бацькі след мне павек не знайсці. Як шкада, што і май не цяплее. Хоць гадамі паспеў абрасці. Перад памяццю твар пахіліўшы, я шукаю жэтон патайны на пакінутым нам папялішчы з галавешак айчыннай вайны. Успамінамі ўецца дарога, на суровым яе палатне узышла, расцвіла перамога у бязлітасна жорсткай вайне. Недалёка ад Гродна ёсць вёска Зенякі. Там фашысты спалілі вёску, разам з імі і жыхароў. Пазарасталі сцежкі вузкія, ды посах мой іх не мяне, сканалі вёскі беларускія, нібыта вёрсты на вайне, злавесным полымем панішчаны і людзі вёскі Зенякі, паўсталі ў рад над папялішчамі печныя трубы на вякі. Ахутана палым слязінаю, падобна памяць на вярбу, іду сюды сваёй сцяжынаю, несу пекельную журбу, імкнуся я, вайной стрыножаны, пакласці палкасці букет на папялішчы час памножаны, над попелам схіліўся дзед. Ветэранам. Пра ратны шлях, дарогі франтавыя, якія ў вечнасць вашу праляглі, узнагароды сведчаць баявыя, ды раны, што на фронце набылі. А што пабачылі, вам зараз сініцца, мінулае ў грудзях аганём пячэ, пра вас гаворыць кроў, а не вадзіца, у жылах ператруджаных цячэ. Да сэрца дакраніся, дык убачыш, як свет палае вогненна ў вачах, а вы вайною вынеслі з пажарышч зашмат нягод на валявых плечах. Дык як жа ж вамі нам не ганарыцца, калі ахвяравалі вы сабой, сваёй крывёю поўнілі крыніцы, калі ішлі ў свой пераможны бой. Мы ўдзячны вам за вашу сілу волі, за кроў і пот і шчыры поціск рук, суровай вашай ганарымся долей. І я, нашчадак ваш, і сын, і внук. І яшчэ адзін верш. Ой, туманы ды росы, боль і раны, і слёзы, колькі в вас ад той лютай вайны, зграі кулі асколкаў угрызаліся воўкам, шмат прынеслі вы гора, бяды, і смалістыя сосны, і дубы невыносна терпяць боль, што па целе прайшоў, і дубочка карынку, і сасонкі смалінку адчуваю сваёю душой. Песню чую лясную, партызан баявую, заклікала на іх на бой партызанскія сцежкі, сонца мірна усмешкі. Тут цяпер цішыня і спакой. Ой, туманы ды росы, боль і раны.